Тое самае лічу, калі сапраўды на Смаленшчыне, там, на Браншчыне, на Пскоўшчыне людзі, яны жывуць у пэўных умовах, маюць пэўную гісторыю. Наконт мовы зараз складана сказаць, бо мы ў такім глябальным свеце жывём, і ўжо не так адрозніваецца там гаворкі той жа Браншчыны, Смаленшчыны, вельмі моцных адрозненняў няма. І, ну, калі людзі лічаць, што трэба культываваць і развіваць там сваю мову, гаворку, чаму не? Ну вось, можа быць, і там новае ўтварэнне незалежнае.